З вами знаходзімся ля Успенскага сабора, аднаго з самых вялікіх храмаў у Беларусі. Гэтае месца зараз вядомае ў горадзе як Успенская горка. Але яшчэ ў 12 стагоддзі тут знаходзіліся паганскія капішчы, і адпаведна месца мела назву Лысая гара, як і любое ўзвышэнне, дзе знаходзіліся падобныя нейкія рэлігійныя культавыя пабудовы. Храмы на гэтай тэрыторыі існуюць з 14 стагоддзя, але вось менавіта той, што знаходзіцца зараз за маёй спінай, быў пабудаваны ордэнам базыльянаў, уніяцкім ордэнам у сярэдзіне 18 стагоддзя. Але пасля ўключэння Віцебска ў склад Расійскай імперыі храм быў перададзены праваслаўнай царкве. І яна ўжо перабудавала гэты храм па сваіх канонах. У такім выглядзе ён праіснаваў да 1936 года, калі і быў зарваны. Але яшчэ перад гэтым, у сярэдзіне 19 стагоддзя, калі адбываліся такія рамонтныя работы гэтага храму, праваслаўнымі манахамі былі знойдзены вялікія сутарэнні ў глыбіні храма. І адтуль менавіта пайшла легенда пра вялікую колькасць падземных хадоў у Віцебску, хаця насамрэч гэта ўсяго былі толькі адвадныя каналы з-за вялікай колькасці грунтовых вод, што знаходзіцца якраз на Успенскай горцы. І дзякуючы ініцыятыве патрыарха маскоўскага Алексія II, храм быў адноўлены, але быў адноўлены ў стылі класіцызму, натуральна, і быў адкрыты ў 2010 годзе. Фактычна, гэта адзіны пяцінефны храм у Беларусі, які змяшчае зараз каля 2000 чалавек. Але вельмі яшчэ цікава, што пасля вайны, акрім таго, што знішчалі храмы, знішчалі цывільную забудову, яшчэ і аднаўлялі тое, што было страчана падчас той жа нямецкай акупацыі. І адна з такіх архітэктурных каштоўнасцяў — гэта якраз Кіраўскі мост, самы вялікі мост праз раку Заходняя Дзвіна. Першапачаткова мост быў пабудаваны у сярэдзіне 19 стагоддзя для таго, каб злучыць правую і левую часткі горада, калі праз Віцебск прайшла чыгунка. Ён быў металічны, каркасны, але падчас вайны ён быў зруйнаваны ў 44-м годзе пры вызваленні горада Віцебска. І пасля гэтага мост быў адбудаваны толькі ў 56-м годзе. І вельмі цікава, што ва ўсім Савецкім Саюзе хадзіў такі анекдот. Задавалі пытанне, якая самая вялікая рака Савецкага Саюза? Ну, натуральна, што людзі казалі, там, Енісей, Волга, ці Дняпро, ці яшчэ нешта. Але адказ быў самы просты — Заходняя Дзвіна. Все запытвалі, чаму, і адказ быў таксама просты. Таму што мост праз Заходнюю Дзвіну будавалі цэлых 10 год. Мы з вамі знаходзімся ў той частцы Віцебску, адкуль ёсць і пачалася гісторыя горада. Менавіта тут знаходзілася калісьці замкавая гара Ламіха, дзе знойдзены прызнакі жыцця чалавека яшчэ ў 3 тысячагоддзі да нашай эры. Але ў 7-8 стагоддзях менавіта тут паўстала славянскае паселішча на замкавай гары, которая, на жаль, зараз мы ўжо не назіраем. І менавіта тут паўстаў гістарычны цэнтр горада, замак 12 стагоддзя. Тут знаходзілася на замкавай гары рэзідэнцыя князя Альгерда і верхні замак. Менавіта яго руйнаваў Вітаўт падчас паўстання Свідрыгаю ў 1392 годзе. Менавіта тут трымалі апошнюю абарону падчас вайны 1654-67 гадоў. І менавіта тут знаходзілася тая замкавая гара, которую зрылі расійскія імперскія ўлады напрыканцы 19 стагоддзя. Была вельмі цікавая гісторыя, што, скажам так, дзякуючы
Таму што руйнавалі гару, у Віцебску былі праведзены, увогуле ў Беларусі былі праведзены першыя археалагічныя раскопкі ў горадзе Алексеем Парфёновичам Сапуновым. Але віцебскія часткі вайсковыя, которые месціліся ў горадзе, яны адмовіліся выконваць гэтую брудную працу па руйнаванні гары, і быў адмыслова прыгнаны полк калмыкаў, которые за літаральны год ізрылі амаль што ўсю замкавую гару. Зараз мы можам назіраць толькі невялічкія схілы і магутны абарончы вал, которые знаходзяцца на беразе Віцьбы. Менавіта тут, у гэтым скверы, былі праведзены вялікія раскопкі Владзімірам, прабачце, Лявоном Калядзінскім, Лявоном Владзімировичам Калядзінскім, і быў заснаваны археалагічны музей Віцебску, бо былі ўскрыты пабудовы 12, 13, 14 стагоддзяў. І гэты музей праіснаваў амаль 10 год, але, на жаль, за адсутнасць фінансавання перад распадам Савецкага Саюза яго зарылі. І зараз мы з вамі літаральна ходзім па гістарычнаму Віцебску, і пад пластамі літаральна 2-3 метры знаходзіцца амаль гатовы археалагічны музей, каторы, мы спадзяемся, неўзабаве ўсё ж такі адкрыецца ў Віцебску. Мы знаходзімся зараз каля найстарэйшага будынку, дакладней, найстарэйшых сценаў на тэрыторыі Віцебска. Гэта царква Звеставання альбо Дабравешчанская царква, которая паўстала на гэтым месцы яшчэ ў 12 стагоддзі. Справа ў тым, што калі Полацкае княства раздрабілася на больш меншыя княствы, Віцебскае княства атрымала самастойнасць, і пабудова сакральных збудаванняў, культавых збудаванняў, яна абазначала пэўную незалежнасць князя ад таго ж самага Полацку. Віцебску паўстала дзве царквы, і адна з іх крышачку захавалася да сённяшняга часу. Царква неаднойчы перабудоўвалася, яна была і ў барочным стылі, і ў псеўдарускім стылі архітэктурным. Пасля вайны тут знаходзіўся склад для будаўнічых матэрыялаў, і ў 1961 годзе на ўвесь Савецкі Саюз прагрымела навіна пра тое, што адну з найстарэйшых цэркваў ва ўсходняй Еўропы разбурылі будаўнічай бабай. Сапраўды, гэты учынак, канешне, каштаваў пасады тагачаснаму сакратару абкама Віцебску, бо гэта падзея прагучала не толькі на Савецкі Саюз, але на ўсю Еўропу. Вось. Але цікава, што на рэштках сцен 12 стагоддзя літаральна праз 7 год павесілі шыльду «Ахоўваецца дзяржавай» і адбылася кансервацыя гэтых сцен. Царква была адноўлена ў 98 годзе. Унутры якраз захоўваюцца пэўныя рэшткі царкоўных нейкіх прыладаў 12 стагоддзя, 14 стагоддзя, і мы можам назіраць вось гэту унікальную кладку з выкарыстаннем плінфы, которая была характэрна якраз для 12 стагоддзя. Зараз мы знаходзімся каля культавага будынку, культавага для ўсіх мастакоў, которые больш-менш абазнаны ў гісторыі мастацтва. Справа ў тым, што менавіта ў гэтым будынку ў 1918 годзе камісар народных мастацтваў Марк Шагал, адзін з самых трох дарагіх мастакоў 20-го стагоддзя, адкрыў Віцебскую народную мастацкую вучэльню. На той момант гэта была першая адукацыйная ўстанова такога кшталту ў новастворанай дзяржаве савецкай. Марк Шагал сабраў у гэтым будынку ў вучэльні на той момант самых прагрэсіўных авангардыстаў пачатку 20-го стагоддзя. І менавіта адсюль пайшоў такі накірунак у мастацтве, як Віцебская школа. Можна сказаць, што на той момант у 18-22 годах у Еўропе існавала два моцных мастацкіх цэнтра. Гэта быў Парыж і Віцебск, як ні странна. І потым ужо, калі Марк Шагал пераехаў у Парыж, ён называў той горад сваім другім Віцебскам. Менавіта тут Казімір Малевіч заснаваў аб'яднанне «Уновіс», утвердзіцеля новага іскусства. Тут распрацаваў у гэтым будынку свой знакаміты статут, па якім вынікала, што мастацтва мусіць выходзіць на вуліцы. Заклаў сучасныя асновы стрыт-арта і вулічных
вулічных пэўных экспазіцый. Але Марк Шагал і Казімір Малевіч не, скажам так, не сцябраваліся з поглядаў на тое, якім мусіць быць народная мастацкая вучэльня. І пасля гэтага ў 20-м годзе Марк Шагал з'ехаў у Парыж і больш у Віцебск не вяртаўся. Дзякуючы лёсу гэты будынак захаваўся і падчас акупацыі, і падчас перабудовы горада ў 60-х-70-х годах. І сёння тут адбываюцца апошнія работы па адкрыццю, па уладкаванні музея Віцебскага народнай мастацкай вучэльні, які плануецца адкрыцца ўжо гэтым летам. З вами знаходзімся на так званай Духаўскай гары. Гэтае месца яшчэ з ранняга сярэднявечча было такім месцам для могілак, могільнікам. Тут знаходзіліся вялікія курганы, так званыя валатоўкі. І ўжо ў 14 стагоддзі на месцы цудоўнай вежы з гадзіннікам знаходзілася царква Святога Духа, якая была пабудавана жонкай, другой жонкай віцебскага князя Альгерда Ульяны Цвярской. Ад гэтай царквы гэты пагорак і займеў назву Духаўская гара. Каля гары працякаў якраз замкавы ручай, які, на жаль, зараз засыпаны і знаходзіцца выключна ў выглядзе невялічкай ручаіны ў трубе. Але калісьці яшчэ, скажам, 70 год таму у яры каля Духаўскай гары знаходзіўся вялікі гарадскі каток. І людзі з гэтых схілаў гары спрабавалі бясплатна на яго патрапіць. За маёй спінай злева знаходзіцца Віцебскі абласны выканаўчы камітэт, але натуральна, што гэты будынак быў пабудаваны не для іх патрэбаў. Гэта такі выразны прыклад архітэктуры псеўдарускага стылю, мадэрновай архітэктуры. І першапачаткова ў 1902 годзе ён быў пабудаваны для патрэбаў жаночай епархіяльнай вучэльні. А за часамі нямецкай акупацыі тут знаходзілася фельдкамендатура і адміністрацыя нямецкай акупацыі ў тым ліку. Сёння, канешне, тут знаходзіцца аблвыканкам, але даволі адкрыты будынак для ўсіх наведнікаў. Абавязкова паспрабуйце патрапіць унутр, калі вы будзеце ў Віцебску. І літаральна пад Духаўскай гарой знаходзіцца летні амфітэатр, пра які мы з вамі паразмаўляем крышачку пазней. Здаецца, гэты будынак – гэта адзін з галоўных сімвалаў сучаснага Віцебску, які быў нават выяўлены на старых беларускіх купюрах номіналам 10 тысячаў. Летні амфітэатр. Натуральна, што ён вядомы амаль кожнаму беларусу перш за ўсё праз славянскі базар, але акрам гэтага форуму тут праводзіцца безліч яшчэ і іншых мерапрыемстваў, і па сутнасці любы жадаючы можа зняць у арэнду і правесці свой канцэрт для сяброў, калі ў яго для гэтага хопіць фінансаў. Гэта адкрытая пляцоўка, якая з'яўляецца самай вялікай канцэртнай адкрытай залей у Беларусі, змяшчае больш за 6 тысячаў чалавек і была пабудавана ў 87-88 годах на месцы колішняга замкавага ручаю пад Духаўскай гарой, менавіта для таго, каб правесці тут фестываль польскай песні ў Беларусі. Гэты фестываль праходзіў у Віцебску ў 88 і ў 90-х годах, а ўжо пасля, у 92-м і 93-м, тут праводзіліся так званыя славянскія кірмашы, якія потым мелі назву «Славянскай базар». Штолета сюды прыязджае ўвесь небасхіл расійскіх поп-зорак, але безумоўна прыязджаюць і нашы беларускія выканаўцы. Праваруч ад мяне знаходзіцца так званая алея зорак, і зусім недаўна там з'явіўся ў тым ліку зорка, прысвечаная ў Владзіміру Мулявіну. Летні амфітэатр не заўсёды выглядаў такім чынам. Большую частку часу ён правёў без так званага даху. Але справа ў тым, што калі б не рабілі фестываль «Славянскі базар», заўсёды ў Віцебску шоў дождж. Быў гэта пачатак ліпеня, ці сярэдзіна, ці канец. І было вырашана пабудаваць гэты надбудову ў выглядзе даху. На гэтым, здаецца, наша сённяшняя вандроўка амаль завяршаецца. Я спадзяюся, што пасля таго, як вы пачуеце і пабачыце, што ёсць у Віцебску, што адбывалася, што адбываецца зараз, у вас узнікне жаданне наведаць
гэты цудоўны горад, сапраўдную культурную сталіцу Беларусі, а не тую, якую прызначаюць штогод. Вы зможаце прайсціся па гэтых старажытных вуліцах, схадзіць у дом-музей ці арт-цэнтр Марка Шагала, наведаць летні амфітэатр альбо адзін з якіх-небудзь музеяў Беларусі, музеяў Віцебску перш за ўсё. І пакінеце пасля Віцебску толькі прыемныя ўражанні. Дзякуй, з вамі быў Владзімір Булаўскі, горад Віцебск.